Добрый день, с вами YouTube-канал «Свобода Премиум», я Юрий Дракахруст, а таксама гость нашей сённяшняй гутаркі праваабаронца Валентин Стефанович. Валентин, прывітанне. Добрый день. Валентин, я хочу попросить вас прокомментовать цікавую, такую, можно сказать, сенсацыйную информацию про тое, что Рада ААН по правах человека, як перадаюць многие агенции, ухвалила политику белорусских уладаў адносна правоў чалавека. Значит, что перадаюць агенции, я, як той казаў, за что купил, зато продаю. А вы тлумачите, что это означает. Значит, яны поведомляют, что Беларусь, официальный Минск, представил чарговы сталы доклад, які раз на 5 годов предоставляют все краины-чальцы этой самой Рады. И вот пришла чарга Беларуси, и спадар Юрий Амбразевич, кіраўнік делегации, значит, представил эту справаздачу. И як поведомляя сайт ААН, як поведомляя сайт близкой до ААН организации UN Watch, что падчас абмеркавання гэтага докладу 51 краіна выказалася хутчэй станоўча. Там такие краіны, як Россия, Куба, Венесуэла, Иран, Египет, Китай, зразумела. Вот яны все ухвалили в розной ступени, так сказать. А вот 41 краіна даволі крытычна паставілася да гэтай справаздачы, да гэтага доклада, прычым прыгадалі і фальсіфікацыю выбараў, прыгадалі і рэпрэсіі, заклікалі, дарэчы, падпісаць факультатыўны протакол до конвенции о катаваннях. И это, зразумела, якія краіны: Злучаныя Штаты, Франция, Литва, Латвия, Эстония, Чехия, Украина. Вот. И вот в информации подается так: вот, значит, 51 на 41, и 51 больше, чем 41, и, значит, як бы Рада приняла такое решение. Это правда? Нет, давайте почнем спочатку. Треба спочатку растлумачыць, что такое процедура универсального периодичного огляду, что нас уяўляе. Это процедура, якая з'явілася адносна недавно. Это процедура ординарная, то есть это не специальная процедура, это процедура для всех краінаў сябраў ААН, якія павінны кожныя 5 год представить доклад РАД у Совет по правах человека ААН да абмеркавання ситуации с правами человека. Беларусь кожная краіна сябра ААН. И КНДР, и США, и Франция, и Китай все проходят эту процедуру. И Беларусь в том веку. Беларусь проходит уже 3-й раунд универсальной периодичного огляду. Первый был в 2009 году. Паводле процедуры доклад свой представляя не только УРАД, але и правоабарончую организацию. Тому белорусская правоабарончая коалиция в 3-й раз так само представляет супольный коалиционный доклад по правах человека в Беларуси. Он, до речи, публичный, он есть на сайтах. Он был отправлен в Совет по правам человека ААН паводле процедур наприканцы минулого года, и слухания по Беларуси повинны адбывацца были весну, але в сувязі з ковідом она была перенесена на осень. И в связи с тем, что за этот час адбылося багато подей, менавіта выборы и то, что мы зараз маем, зноўку ж беларуская праваабарончая коалиция выпрацавала першачарговыя рекомендации, якія мы накіравалі таксама Совет по правам человека ААН, и проводили целую кампанию адвакацыйную, каб тыя краіны, якія падтрымліваюць ідэю правоў чалавека, дэмакратыю Беларусі, агучвалі менавіта гэтыя рэкамендацыі, якія для нас вельмі важныя. Вот, сама по себе процедура УПА означает, что краіны, якія з'яўляюцца сябрамі Совета по правах человека, а там перыядычна ротацыя адбываецца, некія краіны сходзяць, некія прыходзяць, задаюць, то есть не задаюць, а як бы выказваюць рэкамендацыі ў Раду. Прадстаўнік Рада выступае спачатку з дакладам, потым дэлегацыі выказваюць свае рэкамендацыі,
і потым ўрад можа адрэагаваць, зрабіць нейкія каментары. Учора был это гаспадар Амбразевич, а з Менску онлайн была дэлегацыя цэлая наших афіцыйных прадстаўнікоў і МУС, і Генпракуратуры, і Верховны суд, і Міністэрства працы, і Міністэрства аховы здароўя, а яны ўсе з Менску в межах сваіх нейкіх кампетэнцый нешта дакладалі. Ну, трэба сказаць, што яны, конечно, ухіляліся ад вострых пытанняў і фактычна іх не каментавалі, акрамя МУС. Вось. І потым паводле працэдуры ніякага галасавання няма. Просто потым выдаецца документ Рады па правах чалавека ААН, в якім адлюстраваныя все рэкамендацыі, якія былі агучаныя той ці іншай краіне, таму ці іншым ураду. Потым урад, ужо калі атрымае поўны спіс гэтых рэкамендацый, дасылае сваю пазіцыю, значится, по гэтых рэкамендацыях. Но это все робіць МЗС, натуральна, потому что МЗС представляе Беларусь в Женеве. І урад мае права паводле працэдуры нейкія рэкамендацыі прыняць, нейкія рэкамендацыі адхіліць, прычым рэкамендацыі можа адхіляць без всялякіх на тое матывацый. І паводле досведу папярэдняга раунда УПА Беларусь, канешне, прымае в асноўным рэкамендацыі вельмі шырокія, не канкрэтныя, пазбегаючы нейкіх вострых рэкамендацый, датычных вельмі важных для нас, для праваабаронцаў беларускіх пытанняў. Ну, а потым ўжо урад гэтай рэкамендацыі, які ён прыняў, мусіць нейкім чынам імплементаваць. Ну, вот мінулы раунд быў характэрны тым, што на падставе тых рэкамендацый, якія былі урадам прынятыя, быў потым прыняты нацыянальны план, так званы. То есть гэтыя рэкамендацыі былі ўключаны ў гэты нацплан, вызначаны міністэрствы, якія былі адказныя за імплементацыю гэтых рэкамендацый, за іх рэалізацыю. Ну і такім чынам улады як бы гэты нацплан рэалізавалі паспяхова, па іх словах. Хаця, канешне, мы са свайго боку яго крытыкавалі, таму што працэс быў закрыты, фактычна беларускія праваахоўныя арганізацыі ніякага ўдзелу у працы гэтага плана не прымалі. Хаця быў шэраг кансультацый, на якіх і я прымаў удзел, мы сустракаліся з прадстаўнікамі міністэрства замежных спраў, намагаліся, так сказаць, нешта абмеркаваць, нешта, некае падобие дыялогу. Вось. Ну, зараз, канешне, ва ўмовах сённяшніх гэта немагчыма, тому что я мяркую, што мяне падтрымаюць і мае калегі, но я буду казаць, канешне, для праваабарончага цэнтру «Вясна». Я сабе не ўяўляю ніякіх дыялогаў і кантактаў у межах нацплана тэарэтычна, калі ён будзе прыняты, хаця я сумняюся, можа і гэтага нават не будзе. Пакуль не будуць выкананыя першачарговыя нашыя патрабаванні. Гэта вызваленне палітычных зняволеных, гэта расследаванне всех фактаў катавання жорсткага бесчалавечнага паходжання, і толькі пасля гэтага можа быць, можна казаць пра магчымасць нейкіх дыялогаў. Таму што весці дыялог з уладамі, калі над тваёй галавой занесена, як кажуць, дубінка, сябры твоей арганізацыі сядзяць в СІЗА ў турмах, ну гэта просто немагчыма. Валентин, у меня вот несколько таких, может, техничных пытаний. Вот вы сказали, что все чальцы Рады, а их там 92, здаецца, прапануюць свае рекомендации краіне, якая вот с этим докладом выступает. Але вот я гляжу фрагменты выступаў некаторых краін, ну, скажем, Россия. Мы отзначаем полный характер объективной справаздачи Беларуси и працы Беларуси по отстаиванию всех правов человека. Вот Иран. Мы высоко оцениваем меры, принятые Беларусью по обороне и просованию правов человека после апошняга периодичного докладу. И вот Куба. Мы витаем намаганні по реализации попередних циклов периодичных докладов и твердую рашучесть Лукашенко забеспечить национальный суверенитет и стабильность в светле агрессии и погрозам НАТО. Ну, это трудно назвать рекомендацией. Тут как бы это просто плясканье ў ладкі. Ці рекомендациями з'яўляецца в основном критика, бо гэта цяжка назвать рекомендациями, згадзіцеся. Ну, глядзіце, тут трэба разумець, што УПА гэта працэдура палітычная, таму што рэкамендацыі робяць менавіта дэлегацыі краінаў, якія ўваходзяць у Савет па правах чалавека ААН. Гэта не рэкамендацыі камітэта па правах чалавека, які складаецца з экспертаў, і яны найбольш каштоўныя, таму што яны універсальныя, яны не палітызаваныя, яны заходзяць, як кажуць, з стандартаў ААН і міжнародных стандартаў.
А УПА, паколькі раду ствараюць, паходзяць канкрэтныя краіны, канкрэтныя дэлегацыі, канешне, гэта носіць досыць такі, ну, в некаторым сэнсе палітызаваны характар. Это не першы раз такая з'ява, калі сябры Беларусі выступаюць з такой вось хвалебнымі прамовамі, яны пазбегаюць сапраўды заяўляць нейкія цямныя рэкамендацыі, хаця Кітай заяўляў учора рэкамендацыі таксама, і іншыя краіны. Вось. Але вот краіны Еўразвяза, яны ўжо, скажем, гавораць канкрэтныя вельмі рэчы, канкрэтныя рэкамендацыі, мы учора іх чулі. Гэта вызваленне палітвязняў, гэта правядзенне паўнавартаснага расследавання ўсіх фактаў катаванняў і жорсткага паходжання, гэта ратыфікацыя другога факультатыўнага пратаколу, такім чынам взяццё на сябе абавязальніцтваў па поўнай адмене смяротнага пакарання. Усе гэтыя рэкамендацыі досыць важныя для нас, яны гучалі ўчора. Ну, канешне, сябры Беларусі, такія краіны як Куба, Кітай, шэраг постсавецкіх краін Цэнтральнай Азіі, яны традыцыйна выступаюць з хвалебнымі прамовамі, і вельмі часта іх рэкамендацыі носяць такі размыты і шырокі характар, што іх цяжка, в прынцыпе, зразумець як рэкамендацыі. Ну, гэта звычайная з'ява. Ну, так вот все это адбываецца ў Савеце па правах чалавека, калі там краіны падзяляюцца па сімпатыях да той ці іншай краіны, і, адпаведна, ад гэтага залежаць і рэкамендацыі. Ну, мне доводилось читать, что в свой час, в годы холодной войны, эта институция была сапраўды таким апірышчам правоў чалавека. А зараз, калі такія разнастайныя краіны, як вот Венесуэла, Китай, Россия, ну, скажем так, далекие от стандартов Ирана, калі яны там, ну, калі не ведут рэйд, то значную частку як бы этого складу складаюць, то, ну, тут складана сказаць пра высокія стандарты. Это так, сапраўды? Ну, в часы холодной войны ситуация для парабаронцаў была ввогуле катастрафічная, тому что тады кожны блок падтрымліваў сваіх людоедов. І тут не трэба забываць пра пазіцыю Злучаных Штатаў адносна паўднёва-амерыканскіх хунтаў, і сукін сын і свой сукін сын, знакамітая фраза адносна самосы сказаная. Ну, а Савецкі Саюз падтрымліваў сваіх людоедаў. І кожны лагер кпіў адзін з аднога і казаў: вы дысідэнтаў садзіце ў турму, у вас нема свабоды слова, а вы чуеце негр. Да, знакамітая як бы фраза. І тут трэба сказаць, што часткова і тое мела месца. Вось зараз, паколькі свет ўсё ж такі не двупалярны, гэта на меншую ступені ўплывае на працу Савета па правах чалавека, хаця, канешне, ўплывае. І учора мы бачылі падчас прямой трансляцыі, напрыклад, выступ дэлегацыі КНДР, то есть якая таксама выносіла нейкія рэкамендацыі Беларусь. Ну, краіну горшую у свеце з правамі чалавека, чым КНДР, напэўна, цяжка сабе ўявіць, але тым не менш вось яны сядзяць у Савеце па правах чалавека ААН і заяўляюць нейкія свае рэкамендацыі. Ну, так уладкавана міжнародная сістэма права, тут і ААН так працуе, тут нічога не паробіш. Але таму я і кажу, што для нас больш каштоўныя, канешне, якасныя заўсёды былі рэкамендацыі дагаварных органаў ААН. Я маю на ўвазе камітэт па правах чалавека ААН, які з'яўляецца такім дагаварным органам па кантролю за выкананнем міжнароднага пакта аб грамадзянскіх палітычных правах, які прымае рашэнні па індывідуальных зваротах беларускіх грамадзянаў, якія скардзяцца на парушэнне іх правоў з боку беларускага ўрада. Потому что там сидят не представники ураду, там сидят эксперты, незалежные эксперты комитета, адмыслоўцы в международном праве, в правах человека, и тому их рекомендации для нас, вот якія были зроблены по выніках справаздачи Беларуси об выкананні пакта о громадянских политических правах в КПЧ, які это было год назад, фактично, нават уже больше. Беларусь впершыню за 20 гадоў справаздачылася в КПЧ об выкананні пакта. Вот этой рекомендации, яны, конечно, для нас больш якасныя, потому что яны, як кажуць, ну, тое, што трэба з пункту гледжання эксперту міжнароднага права. Савет па правах чалавека ААН, як я уже сказал, орган палітычны, і он складаецца з прадстаўнікоў урадаў, з прадстаўнікоў краін. Ясна, што не агучваюць тую пазіцыю, якую іх сталіцы ім сказалі давесці, і не больш нічога лішняга. Таму так і атрымліваецца, і адпаведна ўрад наш будзе крытычна ставіцца да рэкамендацый, якія былі
сказанае з боку еўразвяза, яны традыцыйна будуць заяўляць, што это все палітызацыя прав чалавека, недапушчальная, конечно же, в межах ААН. Ну а размытыя шырокія рэкамендацыі ад нашых сяброў, яны для нас будуць больш прымальныя. Валентин, а Ну, вот я маю на увазе для ўрада. Мы передавали про пасяджэнне, некае пасяджэнне, я зараз, вы, відаць, лепш ведаеце, было вот этой самой Рады по правах человека 18 верасня, здаецца, на якім выступала Светлана Тихановская. Там выступала специальная докладчица Анаис Марин, и там была принята резолюция. И я на вот памятаю лик, значит, 22, здаецца, за, 2 супраць и 23 устрымались. И это была резолюция. И тогда белорусский МЗС, значит, сказал, что это все лжа, неправда, нас оклеветали, нас оболгали, это все односторонне. Нават российский, до речи, МЗС, так само, так сказать, высотка на Смоленской площади, что вот это неправда, это все неправильно. Но там было принято некое решение, где, ну, вот певная большесть. А тут, вот, як я з ваших слов разумею, что, як бы, решение вот Рады, як институции, его не было. И это вот 51 и 41, это не, як бы, это не большесть приняла решение за всю Раду, а это просто 51 краина выказалась так, 41 выказалась эдак, и как бы, так вот, чем тая резолюция, где вот было 22 супраць 2, это як бы решение нібито все Рады, а вот 51 супраць 41 это не решение. Тады было, до речі, всего там 22 плюс 2 плюс 20, то, что не есть решение Рады. Вы-то их как раз ведаете. Ну, гэта былі, ну, это розныя працэдуры. То есть вчорашнія працэдуры это універсальны перыядычны агляд. То есть я паўтаруся, там сапраўды не вядзецца гаворка пра нейкія рашэнні менавіта Рады як інстытуцыі. Гэта ардынарная працэдура, якую праходзяць все краіны абсалютна сябры ААН. І там просто складаецца потым спіс этих рэкамендацый. Там сапраўды канфігурацыі могуць быць розныя. 50 на 20, 20 на 50, это в принципе ни на что не уплывает. Это просто говорит, что были рекомендации такие, такие, такие. То, что было в верасні, это было слушанні по Беларуси в межах сессии Рады по правам человека ААН. И сапраўды это была такая цікавая з'ява, калі было проголосовано и было принято решение это слушанні провести в межах сессии по правам человека ААН, и была принята резолюция Совета по правам человека ААН, паводле якой, до речі, было доручено Офису Верховного комиссара по правам человека ААН провести такое доследование ситуации, зрабіць доклад, які, до речі, на ось уже, я так разумею, это Офис Верховного комиссара по правам человека ААН завершае эту працу. Беларускія арганізацыі праваабарончыя таксама, до речі, накіроўвалі свае матэрыялы, некія факты, якія яны мелі в Офіс Верховного комиссара. Я спадзяюся, неўзабаве будзе доклад на гэтую тему. Вось там сапраўды было рашэнне, і там было галасаванне, і прымалася гэтая резолюцыя. Як і прымаецца резолюцыя, калі выступае праз год, кожны год спецдакладчик по правах человека ААН в Беларуси, Анаис Марин, с докладом, и паводле процедуры там таксама павінна быць прымацца резолюцыя і галасаванне по мандату. Ён альбо пролонгируется, протягивается, ці не протягивается. Вось там, да, там проходятся делегации, голосуют, и там уже залежит от того, большесть проголосовала, ці не проголосовала. А УПА – это процедура ординарная. Наш урад вельмі часто любіць такія казаць фразы, што Беларусь паспяхова прайшла чарговы раунд універсальнага перыядычнага агляду. Але там няма крытэрыю паспяховасці яго праходжання, непаспяховасці. Его праходзяць все, і КНДР праходзіць таксама паспяхова, напрыклад. І Злучаныя Штаты праходзяць. Все атрымліваюць нейкія свае рэкамендацыі, і там уже хутчэй, я б сказаў, паспяховасць насамрэч вымяраецца тым, якія рэкамендацыі ўрад прыняў, наколькі крытычна, і наколькі ён сапраўды гатовы, мае палітычную волю нешта рабіць, потому что правы человека, ну, яны паўсюль парушаюцца той ці іншай ступені, праблемы ёсць паўсюль, только праблема ў тым, што адны ўрады
стараются неяк это все предухилить, разом з праваабарончымі арганізацыямі сваімі нацыянальнымі, супольна працуюць над гэтым, а некаторыя працягваюць іх парушаць і плююць на ўсё. Вот это вялікая розніца. Ясно. Добро. Дякую вялікі, Валентин. Дякую, что вы патлумачылі все вот эти тонкости. Я так с ваших словаў зразумеў, что вот этот лик, он сапраўды ёсць, але это, так бы мовіць, не хоккей. Ну так, не хоккей. Это не лик нечай перамогі. Абсолютно. Добра, дзякую яшчэ раз. І нашим слухачам я хочу нагадаць, што за працягам развіцця падзеяў вы можете сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і в Тэлеграме Свабоды. Всяго найлепшага.